Застаецца толькі замыкацца на самой сабе і глядзець на астатніх так, быццам я страціла сваю мову. Назіраць за іх звычкамі, вывучаць лініі цела, шукаць ключы ад фота і не знаходзіць, не бачыць, не прыкмячаць наўмысна ці не, што яны не цікавяцца мною, што я безыменны экспанат, перад якім робяць выгляд, што у гэтым нешта ёсць. Нам дадзена ад нараджэння раскрывацца праз іншых, адчуваючы скурай унікальнасць чужога я. І з усіх вобразаў сусветнай гісторыі мы выбралі сабе малюскаў, якіх трэба біць аб камяні, каб яны раскрыліся. Я супраць гвалту у любой яго праяве, а таму даводзіцца замыкацца на сабе і паступова страчваць здольнасць вымаўляць словы. Застаецца толькі закрыцца і чакаць, калі маё нутро разаб'юць аб камяні, і тады я зноў пачну гаварыць.